Вітаю! Вітаю вас, мої шановні. Вельми радий бачити усіх, хто долучився, хто підписався, хто подобав, вам велика подяка. Ми з вами працюємо гуляти у Long Dark. Тільки я пам'ятаю, ми зараз знаходимося на маяку, правда ж? На маяку криху їжі у нас тут бракує, але... это то, что мне не потрібно було саме, правда? Інструменти гэта, ну, хай тут застається. Я думаю, что покидать их тут такое себе. Але, тим не менш. Добре. Добре. Мне подобається такое на дворі. Там некий шалик лежить. Правда? Ось так. І на одну хвилинку зайдем, кинем шалик, з'їмо щось і пойдем. На дворі добре, до речі. І воно мені пасує. Так, сюди що? Ось це хобана. Лишнього нема. До речі, ось це лишнє. Це 100%. Более спаталяльне, ну воно, бляха, воно корисне. Питання немає, але поки що мені не треба. Так, гэта я тут пакідаю простое, што яно знішчанае. Давай мы гэта з'ємо. Так. Пляшанку я панесу туды, бо яе трэба будзе падагрэць, правда? Тым больш гэта персік. Ёсць рэцэпты, якія з персікамі працуюць. Так што мы гэта пакінем у сябе. Так, і ёсць ліхтар, ёсць кніжка шыкоўна. Так, гэта ўсё добра. Здымкі. Невядома, патрэбныя, ось тут не ведаю, тут ці дзе. Можна пакінуць тут, я мяркую, ўсё ж такі. Невялікі цяжар, але цяжар. Так, ось так. Будем выконваць тое дасягненне, якое тычыцца фотаздымкаў, то возьмем. Так, пакуль што не трэба. Усё, одна галінка на той выпадак, калі нам у нас атрымаецца, што па вадзе 4 літрыкі. Давай. Ось так зробім. Пап'ем. Колькі там застанецца у нас зараз? Ну, амаль што 3 літры. Там 2 з капейчанай нейкай. Усё, хадзем. Зараз у нас крыху надвага. Простое, што мы без заплечніка, але я мяркую, што калі мы дойдзем да пячоры, скуль я буду цягнуць шмат вугаллю. Халера толькі павыкідвала мора на бераг там. Нейкая скрыня, тое сёе, карацей. Добре, так, мы паліва не знайшлі для ліхтара, нам трэба паліва, каб здабыць сабе гэты чарцёж нагавіцаў за скуры ваўка. Таму зараз вяртаемся на шашу узбярэжную і прыбярэжную. Вось, і такім чынам... Так, направо я не пойду. Там можа быць мядзведзь. А вось у церкву я зайду. В церкві 100% не будзе нашага лоту, і маю на ўвазе ліхтара. Паліва для ліхтара. Ну, але штосьці карыснае можна з'явіцца. Так. Дзяўчына трасецца ўся. Вось гэтыя пальчаткі, гэта добра. Гэта тое, што мне трэба. Мне скура патрэбная толькі. Так, тут я не памятаю ваўкоў тут, ці яны былі. Часам былі. Але ці будуць зараз.
Гэта алень. Все добра, гэта ён цокае капытамі. Так, церква. Церква. Нема ні халеры, шкада. Мне б нейкі каністр прыдаўся б, вельмі моцна прыдаўся б. Ну ён тут вельмі мне пасаваў, ведаеце. Каб мне не трэба было шукаць. Гэтае паліва прыйдзецца па сутнасці не шукаць, а здабываць. Ну такое, карацей, ну што. Чым ўсё гэтым будзем сёння займацца? Так, вітанашкі, Фэй. Так што пойдзем паціху. Пойдзем паціху ў пячору, у шахту спачатку. Там заберем наш вугаль, і потым мы пойдзем на шашу. Там я памятаю, што з пераходнай шахты таксама было. Таксама было у нас крыху вугалю. Ну як крыху, там падаецца 19 кавалкаў. Не так ужо і нямала, правда? Эй, як справы? Як учорашні дзень скончыўся. Ды прайшоў цалкам. Так, і вось тут падаецца ўваход на шахту, правда? Так, гэта ён. Это трус? Трус. Добра і добра. Каз добры. Так. Мы вось тут зараз скінем рэчы свае, які мне не патрэбны. Вось, напрыклад, гэтае, вось гэтае і гэтае. Так, гэта не я ўсё пацягну. Пальчаткі гэтае можна скінуць пакуль што. Ваду. Не, давай ўсё скінем. Гэта я дзеля чаго раблю? Гэта дзеля таго, каб павяртаючыся сюды зараз. Гэта я скіну. Я каменьчыкаў назбіраў, слухайце. Шыкоўна. Так, вось гэта, дарэчы, марна з сабой цягаць. 32, бо там да халеры... Да халеры будзе вугалю зараз. А трэба ўсё сюды перацягнуць, так? Пабеглі. Трэба будзе заплечніка апрануць. Яшчэ, гэта мы ж толькі ўчора тут былі, ўжо нападала. І што сабе? Зайшоў у інце, знайшоў. Знайшоў, так, знайшоў, а не зайшоў. Чакай, у інце гульню заладаваў, пагуляў. Airpress Theotrese Puzzle Dream. Гульня для візуалафілаў. Візуальныя галаваломкі у інсце. О, цікава. Так, усё, вось тут мы скідалі ўсё. Чакай, мы ні халеры не скідалі. А куды я зацягнуў? А куды я зацягнуў гэты бляха? Ось я придурок. З гэтай пячоры вугаль, куди я зацягнуў?
Няўжо ён проста знік? Выглядае аж мурэнна. Ну, як ты кажаш, для візуалафілаў, мабыць, так і ён. Так, гэта ўсё падбіраем, гэта не, гэта я вось пакіну тут, мабыць. Так, ну сагрэліся хаця б, слухайце. От такім выпадку, давай з'їмо гэтае і яшчэ гэтае. Хадзім. Я, шчыра кажучы, здзіўлены. Мне падавалася, я тут в этой пячоры знайшоў каля 10, ну дакладна 10 было. 13-19, нешта такое. Кавалка вугалю і пакінуў тут яго. Палеразин, добра, ідзем да хаты. Ідзем на нашу прыбярэжную гэтую шашу. Нам трэба будзе зрабіць прылады для рыбалкі. І зрабіць сабе яшчэ паліва для ліхтароў. Будзем смажыць рыбу. Як ты мяне пужаеш, курва. Дякуй Богу, ты мяне баішся. Схаваўся ён за дрэвамі. Шипшину не чапаем, хай застаецца. Так, а так штось я ж роблю комікс, перекладаем на беларускую. Ну то шыкоўна. Во, вось тут вугальё. Коміксы я не чытаю, там гэта трошки не моя тэматыка, але гэта выдатна, што пераклады ідуць. Так, усё. Толькі адзінае, што я змяню, гэта вось гэта. Ага. Мото де манга. Не, гэта ўсё не маё. А дарэчы, слухай, калі ты перакладамі займаешся, можа ты ведаеш статыстыку, якая ёсць вось карыстання? Ты ж, я так разумею, ўсё гэта робіш і выкладаецца потым на Анібел нейкі, правда? За Анібелам таксама працуе. Ага. Ну, добра. О, вось яно. Вось яно, дзе я пакінуў. Запаволіліся, як мае быць.
Вось, карацей, вось наўскідку, колькі на месяц карыстальнікаў бярэцца вось за гэтыя крыніцы беларускасці, назовем гэта так, коміксы і мангу. Ёсць такая статыстыка, яна збіраецца ці не? Всё, прыбярэжная шаша. Ой, які туман. Разбітая шаша. Гэта яшчэ не прыбярэжная. Разбітая, там быў адзін у нас воўк. Які збег ад нас, нічога. Я буду гатовы. А гэта ж мы залуталі ці не? Не. А, гэта я залуталі. А ў саму машыну я не садзіўся, цікава. О, незнарок, вітаю. Так, коміксы на Comics by Life, такі канал я было нешта, зараз пашукаю. А, добра, добра. Дзякую велічэзна, бо мне такія рэчы цікавы ведаць. Што, да чаго, каму? О, а як мы, дарэчы, тут не праходзілі, калі мы тут ходзім? Разбрам кавалак дарогі. Бо мы, мабыць, там прайшлі. Вось пячора, якой мы адпачывалі, грэліся. Так, незнарок, як справы? Што цікавага плануеш пастрыміць сёння? Як у нас там? Ужо амаль вечар. Зараз пакуль даклыбаем да нашага месца. Трэба будзе яшчэ абраць нам рыбацкую гэтую хаціну, у якой будзем рыбаліць. Так, калі я слушна разумею, файлік топавая серыя Абсалют і Бэтмен. Выпуск прачыталі каля 600 трансферов, 850. Нормас. Топавая серыя. А, гэта за ўвесь час, мабыць, статыстыка. Я правильно разумею? Не, гэта за апошні выпуск. Воу. Ніштяк. Вось гэта прышпільна. То бок. Ведаеш проста, што Фэй... Ну, я проста не памятаю, выбачаюся, калі раптам памыляюся у гэтым сэнсе. Я ж на сваім канале тут выкладаў вось праходжанне гулін з субтытрамі. То бок я заменяю ангельскія субтытры ручную на беларускія. І такім чынам праходжу. І вось яны ў мяне, гэтыя відэа, яны заўсёды збіраюць, ну, шчыра кажучы, найменшую колькасць праглядаў. То бок, напрыклад, Construction Simulator, які з самага пачатку цягнецца ў мяне, ён збірае няблага. Потым былі яшчэ Farming, потым яшчэ быў Cities Skyline, гэты другі. Вось. Ужо астатняе не памятаю, што там было. Вось. Але субтытры проста пастаянна найменшую колькасць збіраюць. Я такі падумаў, можа трошкі ў фармат не той, то бок не падыходзіць, а тут бачыш, у цябе наадварот такі неблагія лічбы. То бок гэта па сутнасці тое, што ў мяне статыстыка ёсць, гэта яна не адпавядае
рэчаіснай цікавасці карыстальнікаў праз тое, што хутчэй за ўсё YouTube няправільна прасоўвае. Ну, гэты хіп вядомы, але як ёсць. Бэтс не апошні, апошні 850. Справа, як заўжды, лепей, чым у тых, у кого. Это правда, так. Пра стрым пакуль не думаў, я зразумеў. Так, не, топовая серыя менш, і там па 80 праглядаў. Ну, вось у мяне і гэтага не збіраецца ў Ютубе. У мяне звычайна выпуск вось па тым жа ж апошні, што я рабіў, гэта Лара Крофт. І вось, напрыклад, фінальная серыя, яна назбірала ўсяго 25 праглядаў. Вось, і гэта не горшы, не горшы выпадак зусім. То бок былі серыі, якія збіралі 7, 9 праглядаў. Ну, карацей, цікава ведаць, што да чаго. Трэба проста рабіць, трэба зламаць нарэшце гэты алгарытм ютубскі, каб ён рэкамендаваў пэўным людзям патрэбны контент. Як я разумею, бяда з алгарытмам беларускамоўнага. Так, вельмі моцная бяда. Вот я па сваім канале бачыў менавіта развіццё гэтай праблемы, назовем гэта так, таму што калі я гляджу на тое, куды паказвае мой контент, у першую чаргу, і гэта заўсёды рашка. То бок, нягледзячы на тое, што можа паказваць у Беларусі, ўсё роўна рашка. Як ні круці. І праз гэтае пастаянна ўзнікаюць усялякага кшталту праблемы. Альбо відэа проста перастае прасоўвацца праз тое, што шмат хто блакаваць пачынае. Все ж такі рашыстаў шмат і, не дай Бог, ім трапляецца і на адразу там, мабыць, нейкія скаргі пішуцца, штосьці падобнае. І там нават па паказах яно проста ў гаўне натуральным. Вось, і адсюль меншая колькасць праглядаў, ці што іншае. Вось, мяне здзіўляе, што, напрыклад, на стрымы мае тут беларускаю вельмі часта заходзяць палякі, так, то бок польскі глядач проста атрымлівае ў сваю ленту, сваю стужку. Вось, ну, тут гэта здзіўляе. А паказы па Беларусі, яны нават не блізкія да топу, таму што Украіна нават больш паказваецца. Ну, карацей, алгарытмы страшэнныя нейкія. Проста, адпаведна, я думаю, што у гэтага Ютуба няма прывязкі мовы да краіны нейкай. Вось. Нібы не існуе. Ці ў іх проста не існуе існасці беларуская мова, нешта падобнае. Так, ну, слухайце, хутка жэрці ўжо трэба, у нас у кішэнькі ёсць там нешта. Але і мяса ёсць у нас каля паліўнай станцыі. Трэба пачакаць. Бляха, які туман плотны. Проста жудасць. Незнарок на Ютубе нейкі тыдзень збоі, а за я нават не заўважаў. Якія там. У мяне нібы ўсё працуе. У свеце як пару гадоў. Фэй, малайчына, так. Я тут з табою згодны. Што можна зжэрці? Давай батончык зжарам. Бо я бачу, што ўжо чырвоны, неяк доўга гэта ўсё цягнецца. Але перадусім добра, што мы не сустрэлі ні мядзведзі, нікога больш. Зараз толькі дойдзем да сваёй хаты, і трэба будзе там нарабіць кручкі, лескі і, адпаведна, жэрліцы. Хірова, ведаеце што? Хірова тое, што тут молатка ў мяне няма. А молат мне патрэбны быў бы, каб рабіць лункі, а так прыйдзецца іх калупаць, падаецца, цвікадзёрам. Зараз возьмем з сабой стары цвікадзёр, ды ім будзем калупацца, каб новы не марнаваць.
Так, у Беларусі YouTube не глядзяць. На першым месцы TikTok, на другім Instagram, на трэцім Telegram. YouTube, мабыць, на 6 ці 7. Ну, халеровін, можа, я і тут памыляюся. І зразумець, што да чаго. Я, напрыклад, толькі ютубам карыстаўся заўсёды. Мне гэтыя тыктокі вельмі не падабаліся, калі 20-й год быў. Як там пашыралася ўсялякая лухта. Дзякуючы вось гэтаму кітайска-беларускаму супрацоўніцтву. Вось, Інстаграм таксама. Не ў сэнсе таго, што ім чысці не падабаецца, але проста ніколі не карыстаўся, праз тое, што гэта для мяне не нейкая крыніца змесціва, а сацыяльнае сеціва. Ніколі не думаў. Ну, проста бачыце, вось тут індывідуальна ўжо ўспрыняццё гэтых крыніц. Такім чынам працуем. Я нават і зараз, маючы аккаунт у Інстаграме, ўсё роўна не карыстаюся ім як крыніцу нечага кшталту навін. Так, дошки. Апроч дошак, што я? Зноў чырвоны, але не марно з'елі, дарэчы, той батончык. А ў будзе што я? Можа там сабака сабе каністр паліва прынес. Нічога не прынес. Так, давайте з'емо зараз мяса. І я мяркую, трэба будзе пайсці паглядзець, якую мы ўсё ж такі сабе хаціну абярэм. Але, бляха, тут мяса у нас засталося зусім нічога. 3 ваўка з'ела дзяўчына. Усё трэба паляваць. Так, там мы схаладнелі. Сюды давай грэцца. Так, тут у мяне яшчэ ёсць паліва. Добра. Гэта мы ўсё зацягнем з сабой. Так, калі ў мяне драўніны ёсць, трэба іх скінуць. Толькі гэтае. Хай будзе. Як у нас, дарэчы, 76, 51, тут 54, добра. Так, сагрэемся. Так, вывучаюся на гэта простое, ж зараз кароткі контент больш глядзяць. Ну, кароткі контент маеш на ўвазе фармат тиктоку, хвіліна максимум 30 секунд. Дом-скроллінг, ой, не, гэта просто хвароба. Калі ты ўжо пра дом-скроллінг кажаш, гэта натуральна просто такая срака. Я нават не магу назваць гэта спажываннем контенту. Ну, шчыра кажу. Гэта просто падвісанне на ўзроўні, ведаеш, біялагічных асаблівасцяў мозгу чалавека. Ты, бляха, з контенту, вось ты можаш праседзець, гартаючы гэтыя рылсы і так далей. Ну, не ведаю, ну, гадзіну. Але інфармацыя ў цябе ў галаве адкладзецца, ну, літаральна там 2-3 думкі. Можа, мы тут знойдзем, слухайце, зараз паліва. Вось гэта будзе. Каперс.
Что ты там зачепилась? Так, давай в супальню спочатку. Там я бачу у нас олень, треба буде підкрастися, забити його все ж таки. Скура є скура. М'ясо є м'ясо. То нам гэта треба. Так, воду мы так само затягнем зараз у эту хатину кубацкую. Чего не взять? Три хвилины. 3 хвилины. Ну так, максимум 3 хвилины. Гэта ролик трымае. Okay. Так, рыбка, гэта добра. Можа, ёл недзе ўсё ж таки паліва для ліхтароў? Гульня. Не хочаш мне дапамагчы? Ўсё ж таки 3 локацыі прыйшлі. Колькі мы там? 140 грамм знайшлі. Barely walked with this much gear. Бульбачка. И ни капельки. Валера, ясно так. TikTok давно уже просовывая контент больше за 3 хвилины. Оу. Я такого не чув, до речі. Я просто, прошу зрозуміти, я не користаюся тиктоком. Вогулі. Ага, ось у нас. І до речі, глядите, у нас зник. Олень. Он тут только что был. І простое, што пачаўся снег, гульня вырашыла менавіта яго прыбраць. Так, а у мяне зараз у кішэнькі ляжыць рыба. Я ж спадзяюся, мы тут пройдзем. Выебаго, пачуў мяне. Ваўчына пачула мяне, добра. Значыцца, будзем мы рыбачыць вось тут, з гэтага будыначку. This pack is getting too heavy to carry. Так, што вы там, не рэагуеце, не бяжыце да мяне? Ага, ну мядзведь, як заўсёды, бляха, заспаўніўся і ідзе. Ад качоры ўлева. Ой, гульня. Штосьці. Я такога раней не заўважаў, што мы набліжаемся да рэспу гэтага мядзведзя, і ён рэспаецца і ідзе сабе. Раней неяк гэта было больш жыва. Насамрэч. Так, давай усе паліва сюды. Угу. Вось так. Вода. Памятаю, што у нас воды шмат. Угу. Добра, 2 літрыкі заставі пакінулі. Блага было б яго забіць, каб ежа у нас была, так? І все. Походня тут. Давай подумаем. Я лишу, что нам треба повернуться. И все равно у нас еще нема приладу. Питание только у тым. А ось і олень. Ага. Шиповно. Мяска з яго нам треба. Бо у нас там уже кончаецца. Мы пакуль будем працаваць, вырабляць тыя вуды, жэрвіцы, якія нам трэба. То пасмажым сабе гэтага аленя.
О, правильно, поворачивай сюда до нас. Сем килограммов, это выдатно. Так, и сюда вот так, гладинку. This pack is getting kind of heavy. Все, добре. Так, карыстаўся, але кінуў завечныя недарэчныя баны. Калі ролик дзейсна папулярны, хутка намірае прагляды, гэта ацэньваецца ботам як накрутка. Цікава. I've never felt so cold. Віруснасць расцэньваецца як накрутка. Да. Так, тут павінна быць небяспечна, наколькі я памятаю. Хаця ваўкі ўжо мусяць адрадзіцца. Так, давай, сметник. Зладзім. Раз, два. Добра. Так, так, так. Скидаем вантробы. У нас были, я памятаю. И сюда скоро. Так. Копаем галинки. Зараз будем смажить и робить себе вуды. Сюды, сюды. Так. Калі не дапамагае, адключаюць лічыльнік праглядаў і выключаюць з пошуку. Як быццам яго не існуе гэтага контенту. I'm not sure I can carry much more. Гэта жудасны, на мой погляд, калі такі функцыянал існуе. Гэта дазваляе літаральна маніпуляваць. Так, ось тут мы зараз скинем усе бляшанки свої. Бляшанки, бляшанки. Раз, два. Так, і гэта. Оп. Ну что, о. І гэта у нас вяндліна. Ось так. Так, мы возьмем это с собой так само туды. Книжку я хочу скинуть в эту сюды. Она мне не потребная. Это мы будем, коли что там читать. Раптом будет час. То мусить быть добро. Так, 30 хвилинок у нас есть. Кружки. Нам потрібно зробити кружки. Для гэтага, наколькі я памятаю, мне патрэбны... Стоп. Так, сюды. Сюды, сюды. Не-не-не-не. Во, крючок. I wonder if I can drop any of this gear. Леска і гэта, глядзіце. Вуда мне патрэбная, металлобрух патрэбны. О! Хо-хо-хо, так. 15 хвилин вантробы. Як у нас там по вантробах? 59. Так, ну на 3 вуды мне хопить. Толькі трэба дачакацца, як яно высохне. Добре. Так бачу нешта такое, нейронка робіць контент, а потым іншыя нейронкі яго глядзяць. Жудасна гучыць. Так, тое самае на YouTube, каб усё выглядала натуральна, перыядычна якасць цела падымаецца, адсюль недарэчнасці па тыпу я Сергей, як яны іду дадому. На мільёны праглядаў, супер арыгінальны контент, весь інет рагатаў.
Можа быць, я наконт гэтага Сергея не ведаю, як там мусіла быць. Так, стопэ. Што мы можам распілаваць? У нас была цялежка, мне падаецца, нейкая тут. Бо ў мяне няма катастрафічна металабрухту. А каб паглядзець кручок, ён робіцца з металабрухту 1, 3. То бок мне патрэбна як найменей 4 металабрухту. Так. Вуголь не. Давай палками. Так, філантропу падсохнуць. Правильно, правильно. Што яшчэ мне там патрэбна будзе для гэтых жерліц? Можа нават 4, слухайце, жерліцы мне выкарыстоўваць, а не 3. Але для гэтага яшчэ дадатковы патрэбна будзе металабрухт, каб 3 кручкі зрабіць. Так, буде металабрухт, тканіна. У меня аккурат такі 4 тканіны ўсяго і палкі. Палкі йо. За палкі можна не хвалявацца. Добра. Добра. Хутка будзе ранак. Хутка мы паглядзім, што з гэтым можна зрабіць. Так, контент, які мы заслугоўваем. Ну не. Я тут не згодны. 5 хвілін. Шкада, што праз гэтае вось гатаванне мяса немагчыма кніжку пачытаць, бо яго трэба чакаць вось 20 хвілін гэтых. Тридцать шесть. Попьем воды. Тут у нас апошнія 2 кавалкі засталіся. Добра. Так, ведаеце, што я, глядзячы, што яна сапсаваная, не буду з сабой яе цягаць. Так, 1. Ну, вады нам трэба ставіць, дарэчы. Так, мы там пачуваемся яшчэ добра. Воду. Вось так. І. Ладно, калі ласачка. This pack is getting kind of heavy. Все, гэта яшчэ не ўсё. Маецца на увазе, што мяса гэта не шмат. 7 кілаграмаў, гэта будзе прыблізна 2 дні. Табок, мы тут 3 дні зможам жыць. Ну, адзінае, што зараз пойдзем на рыбалку, дык там сабе наловім рыбы, там будзе яе шмат. Колькі нам яе ўсю трэба будзе перасмажыць. Там будзе чым заняцца нам. Не падабаецца мне вось там складаць воду, таму што яна знікае. Давай вось тут на гэту скрыню кардонную. Так, накупляеш прэміум, сунуць гэтую рэкламу, як ашалелая. Ты зараз пра што? Ты пра YouTube? Я сабе набыў прэміум, дарэчы. Мне нарм. Одна хвилина.
І ось сюди, так. Так, ну я мяркую, што ось тут 42 хвіліны яшчэ, давай. Раз, два. Палку дакінем. 1.32, мусіць быць усё. І гэта будзе наша апошняя. Вода на сёння. Про YouTube. Але калі не плаціш за рэкламу каналу, не прасоўваюць? За рэкламу не прасоўваюць. А дык і прэміум таксама ж не прасоўваюцца. А на Ютубе прасоўвае з таго, што мне вядома на бягучы момант з статыстыкі свайго канала, што лепш за ўсё прасоўваюцца відэа, якія выклікаюць на каментары большую колькасць, калі на каментары адказваюць каментарамі, ну то бок нейкая дыскусія разгортваецца. Вось, і што яшчэ? Ну, калі ёсць нейкі зачэп у відэа, які трымае гледача, ну, першыя некалькі там, ну, хай 3 хвіліны хаця б. Бо, як я кажу, на маіх відэа вельмі шмат таго, што калі на Расею паказваюць, яны там адчыняюць відэа і адразу зачыняюць. І такім чынам гэткія відэа не прасоўвае YouTube абсалютна. Так, таму ўсе кажуць, каментуйце, так. Так. Але калі няма гэтых хвілін прагляду, то і каментары не дапамагаюць, насамрэч. Вось у чым справа. Так, ну ўсё. Такое, што лепш нам лягаць спаць. Што ноч? Вже амаль раніца. Колькі там воно? Добре, ось, акурат 2 гадзінкі. Нам хопіць. Так, трэба заняцца вытворчасцю металабрухту і ўжо потым чакаць, пакуль з'явіцца магчымасць зрабіць леску і ўсё такое. Так, кацялок я забяру, каб не забыцца на яго. Як тут у нас? Так, давай знойдзем, што нам трэба спілаваць. Гэтыя парэнчы, я ўпэўнены, немагчыма. Тут нічога няма. Тут яшчэ адзін варштат. Паліцы. Паліцы гэтыя не пілуюцца. Тут крэсілка няма ніякага, няма. Так. Ну, прабіральню вядома, што нічога не будзе. Вось толькі што гэтую металічную паліцца можна. Мабыць, так і зробім. 6 будзе. Добра. Добра. Так, спілавалі. Дзякуй за даві гусі. О, 92. То бок да канца дня яны нам зробяць усё. Маецца на ўвазе, яны прасохнуць. О, дарэчы, я забыўся яшчэ. Лёха, вітанкі і дрымер вітанкі наляцелі. Раду вас бачыць, шаноўная моя. Давай з'ямо штосьці там. Мабыць, ваўчаціну. А дарэчы, слухайце, мабыць, і няблага, што ў нас тут мяса канчаецца, бо зараз з'явіцца яшчэ ваўкі. Мы іх зноўку тут крышачку палутаем. Слухайце, вось бачыце, мы ўжо тыдзень амаль што тут, і ў нас ніводнага сонечнага дня. Я ўвесь час вытрачаю запалкі. Курва. Так.
Давай сюди. Виробляємо крючок. О, з металобрухту можна зробити собі фішн-люр. Чуєте, як у мене під окнами льотають? На ютубі, коли не увел поширені дані і селфі показав 500-800, подобайки не улишивать, за коммент 10 показывал наверх. Головне, коли людей в відсотках 51 і более глядели больше 30 секунд. Так. Ось гэта параметр найважнейшы. І калі ўсё разам адбываецца, то такім выпадку яшчэ лепш атрымліваецца. Так, 15 хвілін усяго. Да, ёпта мать. 3 кружкі вырабіць можна. Не, ўсё ж таки зробім 3. 3 жерліцы гэтыя зробім. Будзе дастаткова, я лічу. Толькі што нам трэба вось дачакацца, пакуль прасохнуць вантробы. І дзеля гэтага ведаеце што, каб у нас не быў рост, як яго завуць? Клаустрафобія, во. Трэба пачытаць. Пойдзем на вуліцу, пачытаем. Ось так, змерзлі ўшчэнт. Пойдем греться. Година на улице. Так, як тут? 1 година, 11 соток. Добре, давай. Будем считать далее. Все равно нам без вантроп ніяк не справиться. 94, холера. Ну что, до раницы придется ждать, что? Соника! Соника! Холера, не пам'ятаю, у меня есть дровы. Дровы. Йо. Так, а ветер откуль куды? Оттуль сюди. Ось, что называется, наныл. Так, только не гэтае. Ось гэтае. О! Зараз мы себе водицу поставим. Come on, little fire. Come on. Perfect. И... Come on, little fire. Ось так, ще 2 літрики. Так, ну я амаль што ўсе палкі выкарыстаў, трэба гэта не эканамічнее рабіць. О, гэта мусіць хапіць. А, ну во што я гэтую паставіў, не разумею. Паўлітровую. Зараз прыйдзецца яе пачакаць, а потым можна адчыняць кніжку пісці. Так. Ну що, у нас тепло тут є ці як? О, ветру нема. Теплыня. Як ми пошиваємося? Добре, пошиваємося. Так. Дрымер 7 стрымыў запар. Малайчына. Дзякую табе за гэты стрык. І што? А вось і наш сябра, які адрадзіўся. Ты ведаеш, як ты мне патрэбна? Ось ён ідзе.
Так, один забоялся, другий не забоялся. Ведаешь что? Ты, який не забоялся. Давай сюда. У вока. У вуха. Не у вока, а у вуха. Так. Мне з цябе патрэбны вось гэтыя рэчы, ведаеш? А скуру? Та ўсё давай. I'm not sure I can carry much more. Ай, халера. Бачце, як мне пашанцавала, зноў у нас Соніка знікла. Так, ну ён ашалеў праз тое, што ў мяне мяса багата. It's a goddamn freezing. Як ты ідзеш да мяне? Ахер па цябе. Чакаць яшчэ буду. О, Меркурай Фэй. Фэй, ты і тут, і там паспеў далезці. Так, давай-ка мы цябе... Ось так, хоп-хоп. О, як гэта я пропусціў? Правады. Так, ну што, 97. Не, ўсё ж таки раніцаю прыйдзецца гэта рабіць, усё. Так, ну паколькі у нас знікла магчымасць прыгатаваць. Праз тое, што у нас Соніка схавалася, давай-ка мы сюды пакуль сырое скінем. Так, пайшоў падпісаўся на YouTube, а там стрым ідзе. Дзякуй. А, дарэчы ж, таксама езжаш з механікай, не так даўно дадалі на YouTube, што калі ты глядзіш відэа, падпісваешся, то гэта таксама прасоўвае відэа. Дапамагае. Што, апошняя гадзінка? Давай. Опа! Опа, кариес. Калі хто не ведаў, у нас цынга пачынаецца. Так, а каб пазбавіцца цынгі, што трэба рабіць? Правільна. I wonder if I can drop any of this gear. Трэба есці яблыкі. Раптам хто не ведаў. 98, курва. Ты паглядзі на гэтае. Так, ну нічога. Зараз вось у нас з'явяцца вантробы. Правда? У нас жа ж толькі-толькі пачалося. А мы рыбу паяму. Насмажым, паяму. 1 адсотак трэба будзе адсочваць. Раптам што у нас яшчэ ёсць гарбата, то мы гарбату гэта вырулім. Чо кепскага. Так, ну дзе ты? Адроджаны. Ён жа ж тут быў. Што? Так, спадзяюся, гэта дапаможа прасунуць відэа. Невядома, дапаможа. Проста ты ж, Фэй, разумееш, што адзін чалавек... Гэта важна, безумоўна, але не статыстычна. Для статыстыкі і алгарытмаў гэта абсалютна нічога не азначае. Ну і куды ён знік? Занадта моцны снег ідзе. І ён знік. Ага, 8. Давай, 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 асмялеўшы ты мой. Я цябе задушу. Курва, бачылі? Да апошняга пятляў. Паскуда гэткая. О, які худы. О, які худы. Кіроўваў цябе пасвішча, ведаеш што, ваўчына? Мяняй арэал свой. And this pack is getting kind of heavy. Так, сюды трэба тлушч. Дзе там гэты тлушч?
Ось ён. 3 кілаграма мяса зрэзалі, і ўсё роўна нейкі тлушч там на гэтым ваўку худым нарасло. Так, хвилиночку, зараз тут донесу. Это заберу. Alright, it's getting dark out Так, here. я статистично не важны. На жаль, гэта так. На жаль, яно так працуе. Один чалавек не вырашае. Так, але я кажу, як глядач, як карыстальнік, гэта важна. Гэта, дарэчы, у мяне было такое 99. Ну, уже хутенько. Слухайте, а у нас, бляха, стаміны яшчэ, хоць ты срака есі гэтую стаміну. Мы ж тут, бляха, выспімся ў 2 хвіліны. Так, на ютубе зараз алгарытмы інстаграму тэстуюць. Ты маеш на ўвазе аналагічнае, то бок з інсты наўрад ці яны выкарыстоўваюць, это ўсё ж такі канкурэнт прамы. Побегаем, позбираем дровы по лесе, каб стаміцца. Давай, давай, дзяўчына. Пахаць трэба. А то за цэлы дзень, бляха, кніжку чытала і ні халер не стамілася. Куды гэта, а? Уся цягавітасць на месцы. Так. О, дарэчы, штосьці я даўно не заўважаў, каб усе на месцы стрыміў, куды ён падзеўся. Ён там хоць жывы, здаровы. Памятаю, што Граэль з Міхасём учора, падаецца, стрымілі. Падалося, ці я адчуў нейкія гукі. Падалося. Падаецца, ўсё ж такі учора ён там з'явіўся, але амаль тыдзень яго не было. Я зараз услухоўваюся, таму што тут, калі што, арэал мядзведзя вось таго, ён там у гарах з'яўляецца і ідзе сюды. Проста каб не наляцець на яго, пакуль я тут свае гэтыя дровы шукаю. I'm not sure I can carry much more. Як-небудзь даш рады. Міскуголь. Усё на добрае пойдзе, ведаеш? Оп. Так, ну ўсё роўна. Все роўна яшчэ гэтай цягавітасці шмат. Крыху набегалі апетыту, так бы мовіць, але ж не вырашылі праблему цалкам. Так, ну нічога, нічога. Тут нема? Ну, нема, дык нема. I can't
Так, дочитай. Чекай, дочитаю. А, на Ютубе зараз галит раз Інстаграм тестують. Інстаграм просто 4 місяці від такого відмовився. Люди скаржаться на двох блогерів, а Ютуб і ТикТок прибрав. Оу. Рейвен. Тобі в Антарктиду треба. За гидким надвор'ям. Вітаночки тобі, вітаночки. Wonder if I can drop any of this gear. Так, чекай. Подрубаем наши звышнатуральные властивости. Сюда 31, божух, летали. А что летали, то марно. Так. «35 засталося усього. Хутка у нас ножовка уже скончится. Треба її адрамантувати буде, ведаєте що? Слухайте. А у нас ми зараз зробимо, ми зробили кружки, ми зараз зробимо ще жерлиці. І нам треба буде адрамантувати. Гэты нож до 20% робимо і йдемо. А де ми покинули? На Загадковом озері ми покинули. То есть 100% нож. Добре. Так. Так, 34 хай буде все. Гэта 97, во, это про то, что я казал, что у нас был тут... Як ён? Прилада гэта, цвікадзёр. 60% была, падаецца. Давай лягаем спать. Недзе тут ляжыць, на нейкай паліцы, альбо у нейкай шуфлядзе. Так, выспалася кобыла. Man, this pack is getting kind of heavy. Может, 3 годинки ще поспиш, не? Не поспала. Ну, тады давай чакаць. Пакуль будзе хоць нейкая крыніца святла, якой ні халеры няма. Зараз мы праверым гэта. Возьмем книжку, вось гэтую. І пачытаем. Ну все, значыцца, працаваць можна. Так, сюды. Вадзіцу ўдзялім. Во, вам кропкі. Давай, вырабляем. Леска. Сюды. Полова, так, хорошо. Падыходзіць мне такое, пасуем. Угу. І зараз трэба пастку зрабіць, але толькі не для дзічыны. Мне трэба пастка для рыбы. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сюды. Сюды. Кручок. Не зразумеў, чаму? Ну, показвай. Вуду трэба спачатку зрабіць, сапраўды, нешта я. Опачки, чакай. А дзе вуда? Чаму я не магу зрабіць вуду, калі ў мяне ўсё неабходнае ёсць? Кружки ёсць, леска ёсць. Каніна ёсць, металлобрухты ёсць. Чакай. А! Твою мать, я узгадаў. Мне ж та самая беда ўжо была. Вось. Раз, два. І будзе 3. Вось.
Вось так. А вось зараз ужо тут. Угу. Першая, другая і трэцяя будзе. Усё. Усё. Так. Усё лішняе. Вось бачыце, адно засталося. Ці я магу адрамантаваць сабе ножоў. Якая вельмі карысная, якая мне вельмі патрэбная. Вось яна. Дзень, ремонт. Вось. Магу. Так, было 35, стало 60. Шикоўна. Все, што трэба ведаць. Ачумелая ручка. Памятаеце, такое было так. О, металлобрухт яшчэ застаўся чамусьці. Хай будзе. Так, гэта скідаем, гэта цягнем з сабою. Сюды, вось гэта скідаем тут. Гэта з сабою все цягнем. Леска мне не патрэбная, гэта мне не патрэбна, гэта мы паставім на стол. Столькі каменьчыкаў, але я не буду іх тут пакідаць. Чакай, дзе мы скідалі? Пуста. Тут у нас жолуды. Тут у нас вопратка. А тут у нас паліва. Паліва я ўсё забіраю з сабой. Тут пуста. Дзе цвікадзёр? Тут нема. Давай отсюда гэта проберем і закинем вось сюди ж. Так. Няўжо я цвікадзёр не знаходзіў тут? Мне падаецца, я знаходзіў. Я ўзгадаў. Голова, два вуха. Я ж прийшов сюди без цвікадзёру. Я його тут знайшов, я його використовую тут. Ой, дурень. Так, добре. Что у меня есть? Скоро сохне, это все вон трэба сохнуть. Выдатно. Пакуль мы пойдем туды, хай яно сохне. Так, на распалку возьмем 3. Книжки, выбачаюсь, я заберу с собою. Котелок с собой. Воду. Треба взять с собой литрик зараз. Так, 2,23, добре. Ежу мы зараз там яшчэ знойдзем. Адзінае, што нам трэба, гэта сюды. Пад'есці. Вось так. І вось так. О, шикарно. Все, ходим. Спальник у нас с собой. Лук мы не забыліся на ўсялякі выпадак, калі раптам до нас прычэпяцца ваўкі і медведзікі там шляюцца. То все павінна быць добра. Дзе нам трэба 1,5 літры паліва для ліхтароў. Зараз будзем гэтае сабе здабываць з смажанай рыбы. Ай, надвор'е якое прыемнае. Шмарэць. Инструменты на халяву лежали просто. Дай ее спокойно померці уже. Какие наш молодая, ты что? Она вельми молодая. Мы боремся за свою жизнь, змагаемся. Як нам казали классики. Кохайтеся чорнобровы, правда? Але гэта пра іншае было.
Барыцеся да пераборці. Вось так там было. Мы тут таксама. Мы і чарнабровыя. Яшчэ змагаемся. Які выдатны прыклад. Насуперак усім, але не з маскалямі. Чаму не з... А, тут маеш на ўвазе, дык да маскалёў ж дайсці трэба. Яны недзе далёка адсюль. А, я пра канец фразы. А я не ведаю, дарэчы, пра канец фразы. Можа, ведаеш? Кахайтеся чарнаброві. А, вось яно што. Ты пра гэта. Гэта ж, падаецца, гэты Шаўчэнка пісаў у адным кавалку, недзе там эпілог чагосьці было, праўда? Кабзар ці нешта такое. Я выбачаюся, проста я неадукаваная плоскаць, таму магу і наблытаць. Раптам што, то не круціся. Так, добра, добра. Ну што, будзем спадзявацца, што... Халера. Няма чаго спадзявацца. Ну што, тут ні халера няма. Ну, так. Як мы зробім? А мы тут не зробім нічога. Карацей, на вуліцы, каб зрабіць сабе гэтую лунку, трэба молат. Бо цвікадзёрам гэта не зрабіць. А, я не ведаў. Калі шчыра. Усё. Вось так. Павелічальнае шкло не. Мы возьмем палачку, ну, калі ласачка. Ну што, прыйдзецца ў такім выпадку толькі адною жэрліцаю карыстацца тут. Нічога страшнага. Come on, little fire. Okay, that didn't work. Ух ты! Вы гэтае бачылі? Першы раз, мабыць, за стрыму 20 такое адбылося, што яна не распаліла з першай спробы ад паходні. Come on, little fire. Ачмурыць. Схавай, дзеўчына. Так, ставім ваду. Угу, это ўсё нам трэба. Тут мы дадаем... Давай кніжкамі паліць. Вось так, 5 пакінем, каб не карыстацца гэтым. Усё, тут нам цёпла. Цішыня. 16 хвілінак. О, медведя можа ўпаляваць, паспрабаваць, слухайце. Гэтых хлопцаў трэба будзе, мне падаецца. Усё ж такі я б хацеў занесці рыбу ўсю, што мы зловім, не тут пакінуць, а вось туды, на нашу базу. Таму што гэта ўсё ж такі крыніца вітаміна С, дарэчы. Зарвалася. Паскуда. Толькі што медведь быў. Я ж бачу, ён вось тут вышоў, вось тут. Ой, гульня. Так, ідзі. Парадлёўку. Так, ну давай яшчэ 2 літры. Рыба зарвалася. А там быў такі кораб на 4 кілаграмы, я ведаю. Нам ще трэба будзе рыбу одну пусціць на прынаду.
Година 13. Так. Палку не чапаем. Палку не чапаем. Ось так. Ну, давайте гэтых хлопцам позабіваем. Бо гэтыя больш небяспечныя за мядзведзя. Мядзведзь больш прадказальная. Гэтыя хлопцы, ну, просто зусім адбітыя. Для мяне быў шок, калі разбіваеш лёд, то ідзе знос лому. Так. О, давай. Доганяй. Ну, гэта проста зроблена для балансу. Як ты не круці, але... Гэты баланс, на мой погляд, працуе. Так, няма мядзведзя, каб раптам не заспеў мяне зненацку. Стрейфіцца яно, паскуда. Нагуляўся ў Counter-Strike. Вось такія потым выходзяць, бляха, са сваіх пячор. Вонкі. Кідаюцца на ўсіх, незадаволеныя. То ім кеды не тыя. Купі новы абутак, я ў гэтым не пайду ў школу. Чуеце, гей? Валацугі. Бляха, цябе цягнуць будзе далёка да гэтай хаціны маёй. Во. Ля, гэты нават не адрэагаваў. Зато перад ходзіць. Буду ведаць, што калі ён на мяне глядзіць, ён хутчэй мяне заўважыць. А калі бокам, то не. Гыр. Гаўняшка. Ну давай яшчэ. Яны малайцы, слухай, вось гэты малайчына, вось каб яны ўсе так бегалі. То было б выдатна, проста, мне падаецца. Во, давай сюды. Зараз мы цябе малеча. Вось так вось. На кого? Дзве толькі? Прынады дзве. Одна. Гэта што за рыба была такая? Я штосьці не заўважу, што за яна. Што мне з яе толькі вось адна прынада па сутнасці ўпала. Ачмурэць. Так, а слабо рукапашна на ваўка. Не слабо, але не буду. Як там, чакай, было? Гэта, я там майстер гэта джиу-джитсу, у мяне чорны пояс па каратэ. Я яго проста адным мезенцам. Хоба, аб каленку плясь. Вось. І ікламі ягонымі па лёдзе. Во, малайчынка, давай. Давай, трэцім будзеш. Хадзі да братоў сваіх. Незнарок кітайцы робяць рэчы трох катэгорый. Шырпатрэб за капейк без якасці, сярэдняй якасці па сярэдняй і выдатнай па добрай. Чтобы рэга прывезлі для вас гэта пытанне. На што грошай хапіла, то і набылі. Так, ну што, давай трэці. Заспакоішся тут ужо. А можаш не стрэфіцца? Ля! Просто адзін да аднаго, браты, на ўсё жыццё. Сваё кароткае.
Ось я шчыра кажучы спадзяваюся, што я ўжо буду смажыць рыбу да гэтага часу. Навошта я прыбраў? А тут выявілася, што не халеры. Жахі. Лом першы варыянт, гэта праўда. Гэта праўда. Тут не паспрачаешся. Ну і то шо мне? Книжку читать. Ну давай, будем читать книжку уже, ну. Валера, тебе бяры. Ну і гэта не устала нават. За гадзіну яна не паднялася. І гэта я з прынадаю лаўлю. Жудасць якая. О! Мішандры, хадзі сюды. Мішандра, давай да мяне. Я табе хаця б у пульс патраплю, ты, можа, падохнеш дзе-небудзь тут непадалёк, то я пайду цябе шукаць. Чаму такі марудны? З ножом на яго. Не, дзякуй, дзякуй. З ножом ніхто на мядзведзі не ходзіць. З дзідаю можа быць, а вось з ножом не. О! Гэта было самае лёгкае, мне падаецца. Паляванне на мядзведзя. Ніводнага разу ў галаву не патрапіў, ты паглядзі, ну. Гэта ж трэба. 21 хвілінку трэба, каб скуру зняць. Так. Лёха. Лёха больш са мной сябраваць не будзе. Ну давай. Йо, селядзец, 5 кіляў, паглядзі. Ух, кіжуч. I can barely walk with this much gear. Кіжуч. А гучыць-то як? Кіжуч. Калі я кіну сюды скуру, будзе ўсё добра, яна будзе сохнуць ці не? Я змагу сябе раскласці вось гэтую прыладу, не? Не змагу. Тады вось так мы робім. Спачатку кладзем сабе спальнік. Вось так, а ўжо потым скуру кідаем. Оп, і ўсё добра. Выкіпанне 33 хвілінкі. О, я ўжо чакаю, не дачакаюся. Як тут у нас 2 гадзіны яшчэ. Будзем гатаваць, дзе наш кіжуч? Сюды. Feels like night is coming. О, ля. Гэта дым. Гэта наш дым. Хто б мог падумаць, а? Свежая скура чорнага мядзведзя. Можна, дарэчы, было б і аднесці яго. Так, ну што, няма? Так, ну давай, 2 літрыкі. Што я тут табе яшчэ скажу? Драўніна. Ось так. — 1800 калорій. Як вам? 1800 калорій у 4 кілограмах. Так, як ми тут почуваємося?
Ну, ще не адрабілі. Але кіжуч, вядома, падняўся. Што па паліве? Колькі мы зрабілі з гэтага паліва? 120 грам. Ой, я не выклаў, слухайце, там інструменты. Трэба будзе, ведаеце, раніцаю схадзіць на баску, каб выкласці гэтыя інструменты туды. Угу. Так і зробім. Так, літр. Літр 60. Раз, два, три. Ну, блин. 4, 5, 8. Амаль 2 літра у нас зараз. Ой, ще трошки больш за літр засталося назбіраць. Давай я пакуль што гэта сюды скіну. Во. 2,30 гэта разам з тарай, бачыце. Так што ўсё добра. Так, вось гэта я не хачу я таскаць з сабой. Можаш ты, дапаможнік гэты, спаліць. Палі давай, шытво таксама. Так, ну а мы тым часам што? Мы тым часам будзем сабе збіраць гэты. Нам яшчэ вось з гэтых хлопцаў трэба скуру пазбіраць. Я вось толькі што сабе так прыдумаў, што апроч мядзведзя што трэба і ваўчыныя скуры, праўда, там вантробы не надта шмат у мяне вантробаў, то, дарэчы. I wonder if I can drop any of this gear. Так, мы гэта вось тут скінем. Хай яна тут ляжыць. «14 хвілінак. Гэтага залуталі. А, зараз разабраць бы яго. Но гэта мы ўжо будзем раніцаю разбірацца. Як іх залутаць. Рыба! Кляваць будзеш, паскуда? Во, цудоўна. Давай яшчэ адну. Гэта хто? Вясёлкавая фарэль. На, 1,5 кілаграма. Bag is getting kind of heavy. Чакай. Мы спачатку вясёлкавую фарэль парэжам на шматочкі. Во. Ось так. Ой, толькі паглядзі. Як я люблю гэта. Ну ты паглядзі вось на гэта. Ай-яй-яй-яй, які ашмырэнны. А што там бадзяецца ў мяне? Па лёдзе. Я ж усіх забіў. Бачыце? Кропачка чорненькая. Ну гэта воўк, хутчэй за ўсё. Без варыянтаў. Макс, як далей ты будзеш жыць? Пенсіі з першага красавіка чык-чык? Ужасна. Лёха, дарэчы, распавядзі, калі ласка, гэтую навіну. Таму што я ёй не паверыў, калі яе пачуў. Вось, што ў дэталях там робіцца. Во.
У меня есть отчувание, что мне придется все ж таки мясо зразать. Але я лепш буду зразать з... Стоп, я тебе не буду чапать. Давай поглядим, что у нас тут. Ну не, гэта не вельмі добрая форель, але лепш, чым нічога. Так. Наконт гэтых пенсій. Таму што, ну, я ж кажу, часта вельмі всялякія СМІ, якія гэтыя новосці посцяць, навіны. Я ім не давяраю на 100%, тому... Гэта чик-чик, як ты кажаш. Так, 25 хвілінак. Добра. Чыстая. Хадзім, возьмем сабе мяса, кавалачак з медведя. Трэба глядзець у той бок. 5, 7. О, 14, добра. Ну так, я думаю, килограммов з 10 мы его зрэжем сабе. Так, холодно. Ну что там, не стоить. Не стоить, кажешь. Так, ну легко, давайте тогда спать по годинце. Заеблі, одним вухом чуў на БТ, трындатым пенсію цюцю, але на трошечку. Так, каб патлумачыць сабе ў галаве 2,7, хай будзе. Wonder if I can drop any of this gear. Патлумачыць, то бок... Карацей, гэта выглядае проста як... як яе завецца, божахна. Бюджэт яны дапасоўваць да магчымасцю пенсійнага фонду. Слухайце, з аднаго такога 1,5 кілаграмовага 40 грамаў. Ну гэта проста, ну, недарэчна, ну. Якія 40 грамаў, ты што? Так, а дзе той валацуга, які тут бег, не дабег да мяне? А во, чорная кропачка. Часам 26% у нас засталося на ножы ўжо. Ну як павернемся да хаты на загадкавае возера. Придется менять. Ну что, наближаешься ты, я? Волчина наближается. Ось он бежит до нас сюда. Не, ну потраплять я так у темряве я не смогу. Будзе закинуть. Закинуть дроў. Так, яшчэ гэтыя ёсць, палки ёсць. А давай вугалем. У нас тут вугалю можна срака есці. Такую колькасць. Ля бадзяецца, побач зусім.
А може ти повернешся до мене? А ні. О, повернувся. Хе-хе-хе. Ще один мінус. Так, ну что, в таким випадку лягаємо спать, правда ж? Так, так, гэта бабский трипер. Якая жудость. Так, ну слухайте, бяда з усім з гэтай рыбы вельмі мала. Просто што ты не рабі, але на одну жерліцу ловіць гэта доўга. Гэта доўга. Шкада. Ой, ну блін. Якая лухта зараз причепилася на крючок. Так, пенсії багато, а в яких країнах будемо піздець. Так як пенсійним фондам дуже тяжко заробляти гроші, так як світова економіка з кожним десятиліттям росте все повільніше. Пенсійні фонди заробляють на фондових ринках та облігаціях. А я, слухай, Дрымер, трошки інше міркаванне меў наконт пенсійнага фонду. Вось, па прыкладу нямецкага і беларускага, тыпу, што мусіла быць такім чынам, што яно залежыць не ад фондаў, а ад таго, колькі ўвогуле ў эканоміцы грашэй круціцца. Тыпу, бягучае пакаленне зарабляе на пенсійны фонд минулому поколению. Что ты там нигде не зацепишься? Так, и все. 5 годин. Спимо. У нас пенсія ляжить на плечах тих, хто зараз працює. Ну так, це система, ось яку я зараз сказав, що у нас і у Німеччині воно так працює. I'm not sure I can carry much more. Колонка чистая, гэта чистая, лягаем спать. Так, ну гэта тотальный пиздец, потому что демография у нас кожным годом горш і горш. Гэта правда, так. Састаравала насельніцтва у еўрапейскіх краінах, і ў прынцыпе ў Беларусі тое самае робіцца. Бля, ну як так? Вы бачыце? Ой, боже, ну. Якая гаўняная рыбалка. Якая гаўняная рыба, выбачаюся. Да. Рыба трэця ўжо запар, нават кілаграма не мае вагі. Ну, мы пазбавіліся затое дэфіцыту вітаміна С. Ашалець, просто ашалець. Бракуе слоў. Цыцкі! Гэта піраміда новай
Нова зайшоўшы аплоціць грошы тым, хто зайшоў раней, калі няма, піраміда ламаецца. Ну там так, не зусім усё па-нямецку ў гэтай сістэме, таму што я ведаю, што вусаты там руку пускае вельмі часта ў гэты фонд. На тыя ці іншыя справы. I wonder if I can drop any of this gear. Холера, холера. Холера, холера, холера. Так, ну што рабіць-то? Тут няма нам чаго рабіць, слухайце. Нам прыйдзецца вось проста зараз схапіць гэтыя вось рэчы і цягнуць іх да нас, да хаты. Да. А мы молот не знаходзілі, правда, нідзе? Так бы я б уцяміў, што яго трэба было б сюда цягнуць, сюды. Адзінае, што там быў бы гэты горн. Можа, толькі я б там пакінуў, але б я памятаў за тое. Тое, што адною водаю лавіць вось так рыбу. Алера. Это доўга. Марудна. Любимый памер. Двоечка, троечка, любимый памер, не? Так, я зараз іду і там будзе ваўк. 2 рэснулася, а 3 не рэснуўся. Вот мы яго зараз на сябе справакуем крыху. Бо цягнем вантробу і скуру. This pack is getting kind of heavy. Нічога, перажывем. Галоўнае зараз назбіраць гэта вось паліва для ліхтароў. Это вельмі важна. Каб завяршыць гэтую задачку сваю, міні, павярнуцца на загадкавае возера, ды пачаць ужо і шыць, і выконваць, і ўсё астатняе. Сюды. 5% ВВП президентский фонд. Ну. Так. Сюди ми кидаємо вовчине скоро. А сюди я скину медвежий. О. Так, сюди я скину інструменти, які я тягаю з собою. Ось гэтым. Так, і, до речі, падкрэслю, у нас дасюль ще нема інструментаў чырвоных, колькі б я не хадзіў, не шукаў. Ні в одного разу не знайшоў. Так, все, в прынцыпе. Мабыць, гэтага хопіць. Можа, толькі дровы зараз возьму з собой. I'm not sure I can carry much more. Прикину круху. О, сонька. Гоже як. Яшчэ лакацыя гэтая, слухайце, прыгожая такая, правда? Гэтыя дрэвы даволі плотна так растуць. Морачка там плешчацца само сабе. Огля. Вакол нашай хаціны магільнік. А я, слухайце, з таго ваўка нічога не зняў, да іх хер на яго. Ваўку ваўчыная смерць. Хай ляжыць гніе. Затое будзе больш гэтых стрэл, пер'яў назбіраем. Зараз як прыйдзем на месца. О,
О, бачце, цментар натуральны, колькі крум кашоў лётае. З малой рыбіны нават 100 грамаў няма паліва. Ой, гэта доўга будзе, слухайце, вельмі доўга. Два альбо 3, калі 5-6 гэта ўжо вымя. Ну, не ведаю, некаторым падабаецца. Вось у мяне ў студэнцтве быў хлопец, якому вельмі падабаўся 4-й памер. Што, немагчыма? Занадта шмат. Зразумеў. А чам? А, ну таму што ў нас вось гэта. Забыўся зусім. Так. Галінкамі будзем грэцца. Ось так пацярку пакіну сабе ў кішэнькі і ўсё. Так, там былі пер'я тут. А, тут з гэтых мы сабралі... А, не, мяса я пакідаў у гэтых. Ну, няма пер'яў. Не надта стараюцца яны. Намагаюцца. Усё? Усё. Так. Ну, давай глядзець. Чыстая, нічога не злавілася. Ваду збіраем, робім. Можна, ведаеце, пакуль мы тут чакаем, па-першае, у нас ёсць кніжка, а па-другое, пакуль добрае надвор'е, я мяркую, што не кніжку трэба чытаць. Вось. А мяса узяць вось гэтае сырое і ваду зацягнуць туды да нашай хаты. Все ж таки... Дэфіцыт йода... Так, сюды скідаем. Вось гэта, ага. У нас толькі адна прынада засталася. Сюды давай мы скінем гэтыя дзве жарыльцы. Што ёсць у нас тут? Кніжку пачытаць таксама сюды кінем. Так. $35 килограмм. О! Стаіць. О, ну нарэшце. 4,5. Выдатна. Нарэшце. Штосьці прыстойнае. Так, ваду. Ваду ці не ваду? Тут ежаё. Man, this pack is getting kind of heavy. О, яшчэ нармалёва тут іду. Так. Як мы тут? А калі я сабе нават заплечнік вось так. О, цяжка, але мы ідзем. Ну то хадзем. Зараз усё гэта занясем. Будзе нам добра. Потым ще медведя напілуем, будзе мяса. Усё якое складзем там каля базы, калі трэба будзе пасмажым. На одну прылягу, другую накрыюся. Не так яны распавядалі пра гэтае. Наташкин калібр. Жудасна. Хлопцы, фантазеры. Вы бачылі, дарэчы, гэты мімасны ролик, калі хлопец зняў, як ён смажыць яешню. Вось, 2 яйкі разбіў на патэльню. І калыхае, краці, над гэтаю, над плітою.
І подпіс такі, што чаму дзяўчына вось вам адказ, чаму некаторым хлопцам падабаецца быць зверху. І гэтыя жоўткі там каўтуцца такія павольна. Ой, зараз падпісваюцца ад мяне ўсе жанчыны гэтага свету. Цэлая адна. Ой, Вадзім, выбачаюся. Добрага дня і табе таксама. Патрон як мінімум 3, любімы размер, што каб у далоню гарталася. Во, я ж кажу, 2-3, найлепшага памер. Усім падабаецца, калі руку змяшчаецца. Так, мне там падалося, ці там быў воўк? Падалося. Гэта быў камень. Вадзім, вітанкі, выбачаюся, я прапусціў паведамленне твае, бо там хлопцы здзекуюцца у твічы. Рагатуць. А тут яны ёсць, ну, у мяне па статыстыцы, я па ютубе, я не ведаю, дарэчы. Па твічу я ніколі не аналізаваў статыстыку, што там дзяўчыны робяць, не робяць. А у ютубе паказвае часам да 13%. Ну, як калі. Так. І вось так. О. Што глядзяць. Зараз, напэўна, менш, таму што толькі стрымы на гэтым ідуць, простое, што вось заняты. І адпаведна, што дзеўчына неяк на стрымах, я не памятаю, каб хтосьці з іх голас падаваў апроч маёй жонкі у свой час. Нават вось так зраблю. Все, вяртаемся. Там нас чакае вялікі кіжуч, якога трэба пасмажыць. Боже, якое надвор'е прыемнае, ага. Просто абажаю. Снег, усё белае, прыгожае. І мы ідзем, хрумцім тут нагамі сваімі пад гэтым сонейкам. Жонка адсочвае, каб іншыя не заляцаліся. Не, жонка мела проста магчымасці заходзіць штодзень на стрымы, там пасядзець, патрандзець. Казала, ёй падабаецца, але я яго ведаю, можа так проста, каб падтрымаць, рабіла. Так, я бачу, што ваўкі зніклі. З якіх мы зрэзалі ўсё апроч мяса. Цікава, чаму? Мне чамусьці падавалася, што яны знікаюць на 3-й дзень. А тут вось такое. То бок мы забралі з іх скуру, кішкі, і яны зніклі праз 1 дзень. Так, ну ўсё. Толькі дайшоў ужо. Снег пачынаецца. Так, спачатку гэтае. Сарвалася. Так. Водзім рыбу проста так. Прынады няма. Таму што кіжуч не патрэбны прыгатаваны. Так, ну што, тут 28 хвілінак. Адзін, падрэжам крыху мясца. Калі ёсць шанец, ён ніводнай спадніцы не прапускае. Колькі ўжо можна тлумачыць? 24, давай. Дзяўчаты часта кажуць, што ўсё падабаецца, каб хлопчыку падняць. Так, я ж пра гэта і кажу.
Але з улікам таго, што, ну, наколькі ведаю сваю жонку ж, я ведаю, што ёй беларускамоўны кантэнт не вельмі заходзіць. Гэта не тое, каго б яна хацела карыстаць. Ага, то бок мы з'елі зараз 4 кілаграмы рыбы ачмараць. Так, ну што, замарожана. Яна без прынады, Колькі мы яшчэ пазбіраем медведя нашага? Так, не, гэта пакінь. А гэтае мы забяром. Сагрэліся, да закіпання 38, ну хадзем. Пазразаем мясца. Я ім таксама так казаў. Ось так. Давай 8 усё ж таки. На ножы ўжо 25%. Вытрачаецца гэтае. Так, ну нічога, мы цягнем з сабою дзве скоры, каб зрабіць яшчэ 2 ножы, таму ўсё будзе добра ў нас. Ох. Кіжуч, якога трэба пасмажыць, вядома. Гэта вялікі. Так, тут ё, давай лягаць на гадзіну. Я ж там рыбу паставіў жарыцца, а не гэтае божак на... Ось я прыдурак. Так, давай сюди. Добре, 24. Ну, глядзіце, амаль 3 кілаграмы. Тара у нас приблизно 15%. То бок з 3 кілаграм гэта будзе 3,7 приблизно. Ну тут 4 гадзіны ё. 32 спаць. Нават яна форель кожны дзень есці. Гэта праўда, так. Ну, амаль што кожны дзень зараз. Паладзін, вітанкі. Што гэта за туалет з лункай ля вогнішча? Ну, гэта рыбацкая хаціна. Бачыш, гэта яна. Так, наступную трэба з прынадаю зрабіць, бо гэта ўжо 3 гадзіна будзе ў нас. Без рыбы. Без прынады ніяк. Вытопліваць гэта боль. Так, Вадзім, згодзін абсалютна, таму што, ну вось на адну гэтую воду, блядь, 3 гадзіны чакаць, каб взорвалася, ну. Гэта пакуты. Так, бачу відэо аднаго немца, што выжываў у ЛД 35 рокаў, божух, ну як жа ён гарна сотні пляшак вады расстаўляў. 35 гадоў.
Ён нейкі шаленец, не? Галоўнае лунка не пераблыцаць, сапраўды, так. Ну давай. Дзякуй, дзякуй, што ёсць. Дзякуй, моя маленечкая, дзякуй. Так, давай сюды. Адразу цябе вось на гэта 30 хвілінак. Опа. Вось так, шыкоўна. І сюды. Оп-оп. Лягаем. А чаму дзве лункі не зрабіць, таму што няма молату. Няма молату, толькі цвікадзёр у мяне ёсць. Ці чакай. Гэта я прыдурак. Я ў гэтым не сумнеюся, што я прыдурак. Я не простое меню гэта рабіў. Вось ты зараз нагадаў мне, што там было асобнае меню, падаецца. Вось тут, во. Халера. Ой, дурань. Увесь гэты час, курва. Я мог паставіць яшчэ адную. Сука, придурак, ну. Во, 5,5 кіляў, ёб твою мать, дзе ты раней была такая? Закіпання 30 хвілін. Так, попіць. Так, бліжэй да дзвярэй рабі, каб цяпло даставала. Так, так, я праз гэта і паставіў тут. Тут чыста ўсё, так. 28, давай. І сюды яго, вось гэтага. Оп, оп, смаката. Чакай. Нешта я зусім забыўся на дровы. Ось так, 4 гадзінкі. Дзве тысячы калорыяў, бачце? Вы бачыце колькі? Ачмурэць. Так, замарожанае гэта мы зараз празёб'ем. І гэта я так мяркую, ага. Так, яшчэ трэба зрабіць, у нас яшчэ адна была. Як тут? Тут чырвоная, чырвоная. Шикарно. Ух, ще 5 кіляў. Так, але я мяркую, што мне спатрэбіцца хутчэй яго разабраць. Ось так. Гэтая вонкава яшчэ ніводнага разу не падняліся. Ну добра, я спадзяюся, што ўсё ж такі. Так. Ніколі асаблівага не звяртаў на даступныя рэцэпты страў дарма. Сітуатыўна даволі вельмі добрыя бонусы. Гэта праўда, без страў, мне падаецца, на высокім складанасці, на пакутах ты не выжывеш. Таму што ж там няма гэтага хіла ніякага. І ўсё, што табе застаецца, гэта выключна пірагі усялякія, якімі можна карыстацца. Ух, ты паглядзі, якая рыбіна. Та ты шо? А чаму спачатку так не было? Чаму на пачатку мне былі гэтыя кволыя нейкія паскуды?
5 кілаграм. Чакай, зараз я гэтага кіжуча 30 хвілін 15 прынад аджмурыць. Так, усё. This pack is getting kind of heavy. Так, ну що ми там? Чекай. Не тут, ось тут. Треба ж закинуть, поглядеть, скільки у нас есть. Jeszcze крышечку. Літерально трошки засталося. Так, сюди. Паліва. Давай ось так. Роль блондинки добра атрымліваецца, ножын драпежная драбёха прачнулася. Ну не кажы. Нешта просто пайшло. Дарэчы, а дзе там Юша наш падзеўся? Ён жа ў нас на рыбалку, на гэтую спартыўную пайшоў у выходныя. І от бы мне зараз тут парадаў надаваў бы. Так, тут чистая. 300. Тут вода, правда? А ну давай ляжем поспать. И там только лягли, там дзынкнуло. Во, 1.32. Во, бляха. То, что я заслуговываю. А не гэтыя ваши 5-5-5. Так, 7 хвилин. Что там поднялося? О, який шляхетний. Так, видатно. Сюди. Ай! Сорвалося. Стопудово там було на 10 кілів. Рыбёха. Так, что это вы знову там за девок зачапилися? Може поїхав чемодан. Про баба там с чемоданом. Какая жудость. Ну что, ничего не з'явилося? Ну то давай. И лягаем на годинку. По гуках отворотно поехали. Як плюхає, як у старої валізі. Я такого ще не чув в своєму житті. Так, як ми там, до речі? Вода, 17 хвилин. Так, сюди. Ну давай уже. Капец у деда перфекционист, это задротство.
Перфекционизм. О, хтось там поднялся. Где? Ты паскуда. Йо, давай сюди. Так, ну что у нас тут, Дэрэш? Слухайте. Где наше палево ліхтарне? 0,20. 3,60. Ну, краце, яшчэ вось кіжуча такого добрага. На 5 кіляў. І мы зрабілі сваё дасягненне, сваю мату. Мы атрымаем гэты чортовы рэцэпт. Чарцёж, дакладней казаць, на нагавіцы ваўчыны. Давай. Слышь мяне? Goodness. Made it through another night. Так, я гэта перакрываю. Ты мяне, курва, не зламаеш такімі падставамі. Так, усё ё, вода ё, лягаем спаць на гадзіну. Мае 10к згулялі? Якія? Так, чакай. Так, ну гэта лухта. І гэтая лухта. Зараз я ўсё прачытаю, што вы там панапісвалі, хлопцы, пачакайце. Так, гэта што ў нас? 1,42, 1,15, сюды. Так, ВРВ вітанкі. Вітаначкі, мой шановны. Там пытаюцца, ці будзеш ты заўтра Don't Starve Together гуляць з Раліфам. Заўтра серада, правда? Чаму не? Чаму не? У добрай кампаніі, чаму і так? Так што, калі нават пытаюцца, то адказвайце, што так, згодны. Так, і давай другую сюды. Оп. Так, Ралиф пытается, ці може ты у Don't Starve Together за. Могу. Сюди. Дед. Что дед? Я тогда передам ему. Дякую. А, все, это ваше там на контраліфа спрэчкі. Ну давай, блять. Гэта лухта, якая лезе. Яна недарэчная зусім, гэтая рыбіна. Я разумею, што яна тыпу там прышпільная, вясёлкавая. Але гэта не маё. Кіжуча давай. Вось гэта фацэтная рыба. А то, бляха, 1,5-2 килограмма. Такое себе. Что, все? Так. Рыбу скидаем. Давай глядеть, як мы тут. Сюды. 0,19. 3,90. Слухайте. Ёсць уражанне, што мы зрабілі. Забираем усё сабе. Ідзем правераць. Так, я напишу, что мы ось тут перескочим. Правда? Тут же ж можно, подається, перескочить, недзе там направо, ухилиться и потрапить, куда нам треба. А не идти вокол по правому боку. Як гэта гарна гучыць, яке шляхетна. Фацэтнае, шляхетнае, гэта ўсё наша, так. Оля, сунется. А что за говняк там сунется?
Гэта воўк? Ты, Лева, пачуў мяне? Пакрысе ідзе сюды. Так, гэта воўк. Нават галінку падбіраем. О, я ж казаў, што можна будзе прайсці. Шикардосна. Ой, ну ўсё, давай, калі ласашка. Галоўна, каб гэтыя 3 літры назбіраліся, ўсё ж такі мы аддалі гэтую замову нарэшце. Ось так. 3,24, то бок 24 можем забраць. Оп, яшчэ 12 было, я ведаю. Оп. Так, 11. Дзе 11? Ха-ха! Шикоўна. Усё. Усё, завтра прыеду. Завтра прыеду за сваім рэцэпцікам. Ай, шикоўна. Дошка да беларускай мовы знікае, вельмі добрая мова, адная назва месяца чаго варты. Яна не знікае, чаму ты вырашыў, што знікае? Яны і ну, глядзі. Я то ўпэўнены, што нам вельмі дапаможа досвед Ізраілю ў гэтым сэнсе. То бок, вядома, што зараз уражанне ва ўсіх, абсалютна на ўсіх баках, яно складаецца праз тое, што дзяржава не падтрымлівае, яна нават супрацьдзейнічае праз паўсюды мовы. Вось. Ну, нічога страшнага. Што мова, дзякуючы дзяржаве, у нас з'явілася? Не. Ці дзякуючы дзяржаве яна неяк утрымалася на тых пазіцыях, на якіх яна ёсць? Абсалютна не. Таму не перажывай. Вадзім, усё будзе добра, усё будзе па-нашаму, як мы хацелі. Як там адзін прыдурачны казаў. Дык вось мы ўсё перажывем, ператрываем і зробім, як нам будзе гэта зручна і як мы сабе гэта плануем. Так, невялікая колькасць людзей зараз карыстаецца, але гэта не крыж на ўсім. Гэта толькі пачатак. Оп! Ну што, давай. Так, будзем выводзіць рыбу ці не? Можна, дарэчы, слухаць, а колькі мы тут сядзім ужо? 2 ночы прайшло, правда? Дык можа нам проста вогнішча тут падтрымліваць яшчэ пару гэтых. Слухайце, дык я магу чэлендж гэты зрабіць. Падтрымліваць вогнішча ў працоўным стане 3 дні. Памятаеце, там было такое дасягненне? Можете не памяць, таму што вы ж не гуляеце у гэтую гульню. Навошта вам гэта памятаць? Так, ну што, я мяркую... О! Вось гэтае мы сюды паскідаем, то бок мне не трэба ўжо лавіць рыбу. Вось так зробім. 19 хвілінаў. Забіраю ваду сваю. Вось гэтае здымаю. Шыкоўна, так. Вось гэтае сюды, рыбу сырую я з сабой цягну. Вось гэтае таксама з сабой. Тыля. Вось так, пойду. Хай яно гарыць там 10 гадзін. Буду падыходзіць сюды 2 разы на дзень. Падтрымліваць. Вось, таму што ўсё роўна нам трэба пераначаваць. Я мяркую, што мы проста затрымаемся літаральна хвіліначку, каб выканаць гэтае дасягненне. 3 дні на адным месцы вагонь трымаць. Усё будзе шикарна. Мне б ваш аптымізм жорны часу меляць не благана. Ну, на чым я засноўваюся, які мой падмурак? На тым, што мову беларускую спрабавалі знішчыць ужо не ў першы раз. І гэта проста працягваецца даволі даўно, ужо колькі, ну, гадоў 300.
Вось. І я разумею, што моц захавання гэтай мовы нашай не ў тым, каб давярацца дзяржаве. Абсалютна дакладна. Вось. Проста, я ж кажу, рабі сваё, рабі на па-сваему і рабі на сваёй мове, ўсё. І мне падаецца, ўсё роўна, калі-нікалі людзі будуць з'яўляцца. Я пайду ў труну, з'явіцца нейкі, не ведаю, там, Альсевіч. Чаму не? Нарэшце падцягне сваю мову да пэўнага ўзроўню, і ўсё будзе добра. З 1785-го, ну, калі так ужо казаць датамі, можна і так вызначыць гэтую дату. Вось, то бок, ну, так вось пакрысе, па расе мы сваё даробім. Вось, можа, зараз удасца нацыянальную дзяржаву адбудаваць нарэшце. Хто яго ведае? А там усё адновіцца. Як толькі стане дзяржаўная палітыка на захаванне ўласнай культуры і мовы і падтрымку яе. Я ўпэўнены, што не толькі 9 мільёнаў, якія жывуць і штогод вяртаюцца ў Беларусь, размаўляюць на беларускай, але і тыя нават, якія у эміграцыю з'ехалі даўно, усё роўна павернуцца да яе. Культурны код, ад яго не адрачэшся. А сёння, ведаеш, вось, дарэчы, цікавае пытанне нядаўна Цірткі падымала, падаецца, на мінулым тыдні. А ці ўвогуле нацыянальнасці яны як існасць прыродная яна можа існаваць увогуле? Ну, тым больш, што нацыі яны ж з'явіліся колькі 200 год таму пачалі. Вось. І па факце гэта проста сучаснае патрабаванне. Вось увесь свет жыве ў гэтай парадзігме. Вось ён ёю карыстаецца, яму так зручна існаваць гэтаму свету і чалавецтву абсалютна ўсяму. Таму людзі сабе вызначаюць. А мова — першы паказнік, першы прыкмета. Што ты не рабі, але па мове цябе пазнаюць па ўсім свеце. Так, у Беларусі менш 8 мільёнаў засталося. Ну так, а я ж кажу пра тых, хто выехаў яшчэ. Мы ж не забываемся на іх. Гэта ж таксама Беларусі. Вось калі б у мяне так здарылася, каб я стаў прэзідэнтам краіны, вось, я б, як палякі, адразу павёў бы наяўнасць карты беларуса. І павер мне, больш за 2 мільёны беларусаў, якія з'ехалі ў Расею ў свой час, па пэўных прычынах, па розных прычынах, якія толькі можна сабе ўявіць, і на ўсе гэтую карту зробяць. У гэтым я ўпэўнены. Так, у нас толькі рыба з ежы, правда? Давай-ка мы зараз паемо крыху. Шыкоўна, шыкоўна. Я лічу, што ў нас атрымалася дзякуючы надвор'ю гэтаму шыкоўнаму. Проста неверагодна. Ля, якія прыпасы. Тут яшчэ медвяжаціна, тут, ой, божа, і тое, і сёе. Зараз толькі залішкі трэба паскідаць. Ліхтар дзе? Ліхтар трэба заправіць. Вось так. Вось гэта цікава, правда? 100 грамаў? Навошта яны ў мяне ў інвентары зараз ляжаць? Незразумела. З нулём. Давай пакладзем тут. Гэтыя скінулі. 39. Ну давай гэтак. Гэта асноўная вага у нас. Вось так і вось так. 34, вось гэта яшчэ давай. Мабыць, усё. Так. Галінкі, не, галінкі я туды пацягну. Бо там яны патрэбныя на раптам падкінуць хутенька. Вось. Адзінае, што мы будзем падтрымліваць тое вогнішча 3 дні на гэтым месцы вугалем. Гэта дакладна. Так, і гэта яшчэ трэба ўлічваць ізраільскіх рэпатрыянтаў, якія з'ехалі. Во! Яны, на мой погляд, я разумею, што шмат каму гэта можа не спадабацца, але мне насамрэч пляваць. Я лічу, што ў свой час габрэйская ідэнтычнасць, габрэйская нацыя ўнесла невыразальны
уклад у беларускую. Вось гэта проста кавалак нашай культуры, кавалак нашай гісторыі вельмі магутны. Вось, таму так, паладзін. Я ўпэўнены, што частка ізраільцянаў будуць радыя павярнуцца ў Беларусь, маючы тую самую карту Беларуся. Ну і адпаведна, выбачаюся, зараз можа камусьці не спадабаецца, але з Расіі будзе мяжа і візавы рэжым. Выбачаюся, але па-іншаму ніяк, таму што за апошнія 300 год найбольшая і найвялікшая пагроза усяму беларускаму сыходзіла менавіта адтуль. Толькі адтуль лічы. Калі ўвогуле выразаць з гэтага ўсяго другую сусветную вайну, толькі з усходу, а ўжо маўчу, калі падрахаваць, колькі было спрачынена смерцяў праз канцлагеры, праз усяляка вось гэтае. Это просто жудасць. Так, ну што, Міш, ты як там? Можа, пер'яў нам наздабываў, не? Хаця б крыху. Не крыху, так. А колькі мы можам закінуць паліва у вогнішча? Зараз палка тут. Давай-ка пагляжу тут. Вугаль, так. 8, 11. Хай будзе. Ну, я мяркую, слухайце, што 3 дні, гэта 72 гадзіны. Мы прыйшлі сюды пазаўчора, вось я не памятаю, ці то ўвечары, ці то раніцы толькі. Калі гэта пазаўчора, адпаведна, то на наступную раніцу, вось мы прачнемся ўначы. Можа, слухайце, мне тут і начаваць, каб падтрымліваць гэтае ўсё. А то я тут... Ой-ой-ой-ой. Варгеймінг. Магнатэрыя. Трэба адзначыцца. Дзякуй табе за магнатэрыю. Але не пайшло штосьці. Не-не-не-не. Wonder if I can drop any of this gear. Так, усё. Як мы тут ледзь варушымся, да? Я вось думаю, каб тут застацца начаваць. Таму што мы будзем, вогнішча гарыць там 10-11 гадзін, правда? А мы просто сабе ляжам спаць. Ну і уначы просто падкінуць драў, каб яны... О! Дзякуй, шановны, дзякуй. Пачалося. Так, разлучили. Так, збілі, што я хацеў сказаць. То бок, трэба ўсё ж такі прыцягнуць сюды, мабыць, паколькі вогнішча ў нас не, я нічога цягнуць не буду. Я просто налуплю мяса зараз з мядзведзя. Во. Вось што будзе зараз. Я з мядзведзя налуплю мяса, нагатую сабе, пачытаем кніжку пра рыбалоўства, дачытаем яе до конца. Вось, і спакойна тут гэты трэці дзень мы пратрымаемся. Там же ж у нас колькі яшчэ? 20 вугалю, гэта прыблізна 30 гадзін. Ну, вось так неяк плюс-мінус. Ну, а раніцаю пойдзем ды забярэм сабе чарцёж. Ваўчыныя нагавіцы.
Ветер паціху дзьмуе. Мы сабе тут крочым. Цікава, што яна па гэтым лёдзе крочыць, нібы ў яе апранутыя кошкі. А мы ж без кошак. Паціху патроху. Я ўсё хвалююся, што там павінен з'явіцца трэці воўк каля маёй гэтай хаціны. Назовем яе базай. Вось. Яго ўсё ніяк няма. Я тыпу не настойваю, мне не трэба ён. Бо ў мяне скур, кішак усяго хапае там. Вантробы гэтую сохнуць разам з футрам. Так, гэта мы цягнем ваўчыну. Ой, не ваўчыну, медзвяжаціну. Ось сюды. Так. Can't feel my hands. Так, ще дві рибини сюди. Сметник у меня там за рогом. Так, выдатно. И я там скуру тягнул, правда? Четвертую. Ось сюди. Угу. І ось сюди скоро. Так, шиковно. Жив собі спокійно, а на гэтым тыдні змусили працаваць. А ты? Дык на мінулым тыдні ты казаў, тебе так само там прыціснули так добра. Ці мне патрэбная гэтая рэча? Давай так, на всялякі выпадак. Ежу мы собі зараз прыгатуем. Ваду паскідаем. Да бляха, причепись уже куда-нибудь. А губляння памяти уже довели до губляння памяти? Ты серьезно? А что отбылось-то? Так, мне подается, мы... Угу. Все правильно, я памятаю. Как было теплее. Все, ходим, будем смажить себе медведя. Читать книжку. Праца павінна быць у радасць, такая як саджанне бульбы. Учора, позаўчора пасадзіў. Ну, віншую. Это добра. І акурат мне падаецца, і такое добрае надвор'е было. Ой, шикардос. А я памятаю, малымі саджалі у бабулі моей бульбу крацей, і памятаю, што ну, аднойчы там было поле выдаткана калгасам да пасадкі, і яно было каля лесу. А лес там у бабулі, там ого, там блукаць не пераблукаць. Вось, і я памятаю, мы саджаем, а дзікі карацей сядзяць уздоўж хмызняку, які ў лесе. Ось, і глядзяць на тое, як людзі там корпаюцца.
саджаюць, і мы такія, ну, бляха, курвы, дачакаюцца ж яны ночы, потым прыйдуць усё сваімі лычамі паварочваюць. Паскуды гэткія. Вось. Так што дзікі ты яшчэ былі паскуднікі ў нас. Кабабіч, вітанкі. Максім нават смецця з падлогі не прыбраў на паліўнай станцыі. Якой? Дзе на падлозе? Там нічога не было, сметніку ніякага. Калі ты пра паходні, якія я пакінуў, дык яны наўмысна там ляжаць. Так. Зараз трэба сагрэцца, а мы... Чакай, вось так зробім. Паходню яшчэ разбером, калі я падабраў там малую. О, падабраў. Акурат сагрэемся, пойдзем мяска сабе учэпім. Я, мабыць, не ўзяў... Ну так, у мяне толькі гэтая бляшанка. Не ўзяў сабе ніякага слоіка, каб воду парыць. Так. Ну, давай так. Потым павернемся. Мы тут паціху пілуем гэтага мядзведзя няшчаснага. Так, размясціць. Дзе маё мяса? О. Выдатна. Тлушч скінулі. Я наадварот прыбраўся. У мяне тлушч, ён тут быў. А я ўсё занёс туды. Так, колькі мы тут вытрымаем? Як кажа моя матуля, гэта не ляжыць, гэта раскіданы і валяецца. Гэта ў пакоі. Як кажуць, у сцэнарніку, ведаеш, такое ёсць. Такі тэрмін. Для пакойчыкаў, пра які ты зараз распавядаеш. Вось, дык ён не свінарнік, ён сцэнарнік. Так, добра. Пратрымаемся. Раніцаю сходзім, забяром сабе свае рэчы тыя. Вось, можна будзе ісці. 12:36 у мяне зараз, но я не ведаю, ці мы паспеем сёння павярнуцца да нашай мапы галоўнай, на якой будзем вырабляць усю вопратку і ўсё астатняе. Дзе? Усё, даразбіралі мядзведзя. Так. Так як пан оце Рожева мріяв про розвиток білоруської мови, я ніколи мрію. А інколи про ВКЛ, що було, якби, найкращий період в нашій спільній історії, як на мене. Каб аднавіць, ну, слухай, мне падаецца, калі казаць про ВКЛ, як бы табе пратлумачыць зараз, бо на языкоўнай галаве-то яно ёсць, гэтае стаўленне, але, ну, перыяд быў, перыяд загінуў насамрэч, на мой погляд, за не сваю ўчаснасць. Яны моцна рынуліся ўперад з, ну, давай так назовем, з левымі гэтымі поглядамі канстытуцыйнымі. Безумоўна, гэта ўсё выклікае велічэзную павагу і да правоў чалавека насамрэч, і да ўсяго іншага, што тычыцца ўвогуле развіцця. Што такое? Развіцця чалавека як асобы. Вось. Але было няўчасна. І праз тое, што былі суседзі больш, шчыра кажучы,
які глядзелі больш рэальна на падзеі вакол сабе, што яны бачылі, што праз тое, што можна выкарыстаць сілу, моц. Вось, і слаць усіх нахер. Ну, яны перамаглі. І дзяржава проста няўчасна гэта рабіла, усё гэтае развіццё, на мой погляд. Вось. Мне падаецца, ўсё роўна тая разнастайнасць, якая існавала ў ВКЛ, яна б не вытрымала выпрабаванні сваім часам. Усё роўна б сепаратызм ён бы узмацніўся. Жамойты, русіны, палякі. Яны б разам усё роўна не ўжыліся ніяк. У нейкі перыяд з'явіліся б супярэчнасці. Так, я вось думаю, ці пачытаць, ці не. Таму што лепш бы зараз лягаць спаць. Вось так, па гадзінцы. Кідаем кавалак мяса. Вось, потым наступны. Лягаем спаць на гадзінку, потым наступны. Так, гадзінку за гадзінкай ноч правядзем. Плюс яшчэ не забываймся, што ў нас у кішэні ляжыць кніжка. О, у нас будзе гэтае паўночнае ззянне. Ой, вячэрняе такое прыгожае пачынаецца толькі. Як мы тут 8, добра. З палякамі мала хто ўжывецца. Кажу, як паляк на 55%. Ну, мне падаецца, яны самі аб сабе такога меркавання, што ім самім паміж сабою цяжка. Так, не пахапае механікі пажырання падалі якімі-небудзь птушкамі. Так. Угу. Так, сапраўды я б тут дадаваў нешта такое. У гульню б дадаваў гэтае, што... Але гэта баланс парушыць, ведаеш? Баланс у гульні ўжо маецца, і механікі на гэтым шмат у чым завязаныя. Тут ёсць жа ж максімальная складанасць, так, пакуты, дзе гэта ўлічваецца. Вось там гэткага ўжо няма. Ты не можаш рабіць сабе прыпасы ежы на ўсё жыццё і есці цвілое. Там гэта немагчыма, яно перашкаджае, ты проста не... Ну, яно будзе ляжаць сапсутае, і ўсё на гэтым. Ты нічога з гэтым не зробіш. Есці хочаш, дзяўчына? Ну, то еш. Бабры вось ніяк не ўжывуцца. Цікавае меркаванне. Я, дарэчы, не так даўно глядзеў сезон палявання. Памятаеце такі вось анімацыйны фільм? Ой. Там таксама былі бабры. А, ну, ляек. Просто ачмурэнны, які выгляд. Шыкоўна. Так, 6:24. Давай спаць. Сезон палявання. Там, дзе мядзведь буў,
Олень Эліот. Вось, і яны там ще з гэтай, з каўбаскай. Такса каўбаска была. Вось, і там бобры былі так прышпільныя такія працаўнікі, карацей. Гэтыя, бляха, працоўны клас. Камуністы. Карацей, прышпільна. Так, гэта што такое? Чаму 35 хвілін у нас тут? Это нейкі кавалак знайшоў, маленечкі дробны. Так, 5 гадзін, добра. Не пачуў адразу проста. Зразумела. Так, там 5 гадзін у нас ще. Ну все, апошняя падаецца, правда? Угу. Апошні кавалачак. Лягаем мы таксама на апошні раз паспаць. Далей будзем чытаць кніжку. Ну і спадзявацца, што раніцу мы здабудзем гэтае сваё дасягненне. Мне спадабалось, як расцябалі камуністаў разробнікі гры Graveyard Keeper. О, я такой не ведаю нават. Ох, туман. Бачу нічога. Так, давай-ка мы цябе яшчэ закінем кавалачку. Ось так. 11 гадзіначак. Лягаем спаць на 2. Так, на 2. Вось так, ну. Шалік, які там у нас раніцу мусіць з'явіцца. Я спадзяюся, з'явіцца. Нічога тут не перашкодзіць. Давай кніжку пачытаем, дзе яна. Так, чакай. Нам трэба рамантавацца, вопратку рамантаваць. Так, я забыўся. Я скідаў кніжку. And this pack is getting kind of heavy. Так, это смецце заберем с собой. Вось сюда идем. Так, я забылся, я скинул книжку по рыболовле. Я ж ее не дочитал, подается, не дочитал. А куда я ее скинул? Я никуда не скидал книгу, слухайте, я не памятаю такого. Зараз я просто, ну капец. А куди я мог її засунути? Чакай, може бути, я її тут покинув, коли збирався нести м'ясо. Ось. Яна недзе у шуфляде буде лежать у комоде. Хіба що так. О, лось. Слухайте. Не ведаю навошта, чаму б нам не ўбаліваць лося? А? Что вы думаете на гэты конт?
стрэлы ё. Мозгоў нема. Так, вось тут ще поставим. Так, а я не ведав, що тут, до речі... Ай, вантроби. Це треба ботом буде. Так, як там? Слухайте, від його сховатися. А во, ми у машину, подається, можемо сховатися. Мабуть, я не помиляюся, коли так. А з іншого боку... І он там бадяється, ми можемо пройти, мабуть, побач з ім і на скалі постоять криху. А ну давай поспробуємо. My fingers feel numb. Та ти, дівчина, чекає, тут лось. Бачиш, ось. Цілий лось. Looks like a new day is dawning. Це просто маніакальне жадання, чого б не вполювати лося, навіть якщо м'ясом забито всі в скрині, так. Мінавіта. Мінавіта. Він мені не потрібний, по факті. Єдине, що з його корисне насамрэч на сьогоднішній день, гэта скура. Больше нічого. Wait. Was it Так, cold? видається, ось камінчик, мне б на його залезти. Так. Калі ён сюди добяжить, то ён до мяне добяжыць. Так, трэба нейкі каменчык, які бяспечны, каб быў пад бокам у мяне. Бляха. Ну давай паспрабуем, я не ведаю, як тут, правда. Ці будзе гэта удалая думка, ці не. Каб ён толькі ось напрамую на мяне не пабег. Давай, паварочвай. І не забадаў. Ага. Ён сціх адразу. Гэта цікавы момант. Ну што, ты да мяне ідзеш ці як? Кажа, дзе нах. Один раз вельмі файна выйшла выстреліць з дужай адлегласці. З гэтай, са стрэльбы. Ну ты разумею. Так. Цікава, куды ён павернецца? Ён будзе бадзяцца вось на гэтым месцы ўжо. У даліне Ціхарэчскай, каля абеліска на возеры. Так, ён клэбае, то добра. Ці гэта ён не клэбае, ці гэта мне падаецца толькі. Ось зараз потрапив. Ось і ўсё. Быў лось і няма лося. Павярнуў стрэлы мае. Так, чакай, дзе? Аго. Скуру отдай. Чалавек. Курва, заради скуры. Колькі там кілаграмаў мяса было, чакай. Мы просто пакінем яго тут. 32 кілаграмы мяса. Шкада?
Жудасць. Трэба яшчык, так, яшчык для засолкі. Вось гэта трэба рабіць па ўсіх лакацыях, каб можна было жыць. Гэта праўда. Трэба браць гэтую скрыню з інструментамі. Вось, і цягаць яе паўсюль, робячы гэтыя яшчыкі. Дакладней казаць, там куфар, падаецца, будзе называцца. Нават не скрыня, а куфар. Так, што ў мяне засталося? $31.40, все, вяртаемся. Стоп. Да, я спачатку тут кнігу пагляджу. Бо я зараз пайду туды, там сагрэюся крыху, і трэба будзе ісці паглядзець, ці ён пакінуў нам рэцэпт. Так, тут нічога няма. Тут усё пуста. Так. Бульбіну сюды. Гэта сюды. Тут паліва тыпу, якога няма. Антыбіётыкі. Тут вопратка, правда, правда. А тут што? Жалуды. Халера. Так, няма тут кніжкі. Гэта дзіўна. Дзіўна. Дарэчы, нам трэба будзе прабегчыся па мясцовых дамах і палутаць фіраны. А у нас дом дзе? У нас дом вось там стаіць. Адзін туды. Так. Пайшоў я кліп выкладаць, дапрацаваў, дала гастрыму. Дзякуй, незнарок, табе велічэзны, дзякуй. Ад лося нічога не засталося. Не, ну чаму гэта? Кілаграм мяса, там шмат было мяса. Мы ж толькі скуру садралі з яго. Так, где наши фираны? Так. Сюди. Сюди давай. Дзед не выкупі рыфмы. Ад лося нічога не засталося. Ну выбачаюся. Даруйте. Так, мяркую дастаткова. Пойдем зараз поп'ем. О, я подумал, у нас тут будет завіруха нейкая. Але якое на дворе пришпільне. Лосі гэта не толькі каштоўны мех, але 500-600 кілаграмаў дыетычнага, лёгкага засваёльнага мяса. Слухай, чаму тады ў гэтага 34 там намалявана было ўсяго? Непарадак. Так, туды давай, зараз возьмем вады. Так, прыходзім да нашай гацінкі. Там трэба падкінуць будзе дроў. Вось, і пайсці паглядзець, як там у нас наш гандляр, пакінуць ён нам рэцэпт, чарцёж нагавіцавы. Усушка і утруска. То бок ён праз савецкі магазин прайшоў, правда, па краму. І з 300 раптам усох да 34. Не, калі я добра памятаю, па універсітэце валавіна мае выйсце мяса каля 50%, нешта там 56 і гэтак далей. То бок, калі ты жывым весам купляеш,
Усе астатняе гэта вантробы, косці і гэтак далей, усё, што не патрэбна. Ну, а субпрадукты, дарэчы, таксама не ўжываюць у гэтым, але мне падаецца, хто хоць раз у жыцці еў язык, той ведае, што гэта неверагодна смачна. Чаму не ўлічваюць субпрадукты пры гэтым, не разумею. Але то бок, калі лось у нас важыць 600 кіляў, прыблізна 350 мусіць быць яго мяса. А калі яно ўсохла на 10%, то гэта сапраўды мусіць быць нейкі ўжо. То бок мы павінны зразаць не сырое мяса кавалкамі з яго, а літаральна кумпяк салёны. Язык смачна? А ты што, не еў, Лёха? Лёха, толькі не кажы, што ты языка не еў. Не каштаваў ні однага разу. Не паверу. Ці гэта проста ты кажаш, што ён насамрэч не смачны? Ну, хадзем, праверым. Ой, чакай, мы не гэтае. Мы не паграліся, а трэба яшчэ і кніжку пашукаць. Тут толькі паліва. Тут нічога. Во яна. Во яна, кніжка наша. Так, верх не так, шуфляткі не, у ніжні было. Тут яшчэ ёсць крыху. Та нічога, хадзім. Так, кромкачы. Дзе пер'я? Лётаюць, а пер'яў няма. Праклятая бляха птушкі. Так, я просто глянуў у інтэрнэце, колькі важыць дарослы лось, там напісалі 300-700. Так, жанчынкі, дзяўчынкі менш. Гэта з усімі вантробамі і косткамі, сапраўды так, еў валавіны язык, больш не хачу, нішто сабе, вам не падабаецца? А сэрца? Язык кусаў? Не. Толькі залубы. Я сэрца лося еў, як дазнаўся, ледзь не ргану, божа ж мой. Якія ўсе чуллівыя. Не ведаю, а мне вельмі падабаецца і сэрца, і язык, і пячонка. Проста вельмі смачна. Пячонку, правда, трэба ўмець гатаваць, таму што я ведаю, што калі проста яе пасмажыць без смятаны той самай вяршковай, то гэта такое сабе. Вось трэба ведаць, як пячонку гатаваць. Але язык і сэрца просто закінуў у салёны бульон і маеш зачынена. Чаму? Чаму? А калі ён мне аддасць мой рэцэпт? Калі я атрымаю свой рэцэпт, я за тое, што я яму даў? Халера бярэ. Можа, ён наябаў мяне? А там дровы ляжаць, правда? Малы ў хаце? Так, ён на гэтым тыдні застанецца ў хаце праз тое, што, слухайце, нейкая херня у школе адбываецца. Там пахварэлі спачатку настаўнікі. Вось. І... Давайте так, мабыць, хтосьці прыцягнуў малога. Малога ў школу з тэмпературай. Вось. І як пачалі ўсіх мрэць, учора, кажуць, было колькі, бляха, 20% вучняў толькі.
Вось, і праз тое, што учора мы не былі ўвогуле ў школе, а там ще і настаўнікі таксама пачалі хварэць. І мы падумалі з жонкай, можа, хай ён пабудзе гэты тыдзень да ў хаце. Ён не хварэе, яму добра. То хай будзе з намі. Курыныя дубкі, наш выбар. Курыныя дубкі, фу. Я наўмысна не еў ніколі, але вось, дарэчы, што цікава, у Польшчы іх прадаюць, то бок называецца курыная чвэрць. Вось, дзе гэтую дубку можна набыць сабе. Я вось не ведаю, хто яе есці, таму што, ну, блядь, гэта сала. Звычайны тлушч, толькі птушыны. Ну, такое сабе, ведаеце. Задавальнення ніякага я не маю. Мне падаецца, мы ж луталі ўсе, правда? Я ўсе лутаў. Домікі. Тыдзень, месяц, рок. Не, на тыдзень толькі. Вось зараз яшчэ будзе Вялікдзень на выходных. Вось, панядзелак яшчэ будзе другі дзень Вялікадня. Вось, і пойдзе потым у аўторак у школу. Мы яму сёння раніцай, як сказалі. Ты бачыў ягоны твар. Такі шчаслівы быў, божах. Ён на Новы год, калі падарункі атрымліваў, такі шчаслівы не быў. Так, дык што рабіць, слухайце, хлопцы? Чаму няма у нас гэтага чарцяжа рэцэпту ўсё? На язык падае. Чарцяжа чамусьці няма. Сотні прайшлі, мы ж учора яму паставілі туды ўсё паліва гэтае для ліхтароў. Слухайце, ўжо першая гадзіна. Ўжо стрым трэба завяршаць насамрэч. Халера ясная. Так. Добре, давайте мы на гэтым завершым. Тут у нас 9 гадзін ідзе. Я вось просто тут лягу. Мы захаваемся. Зараз пойдзем у рэйд на твічы. Так, глядзеў па разу, як палюць на лося ў Канадзе на ляс. Дуже непагана падтрымка эканомія для харчавання. Язык-то смаката. Во, Вадзім ведае, што такое язык. І вельмі слушна ведае. Усё. Усім велічэзны дзякуй. Мы працягнем з вамі заўтра. Заўтра, я так разумею, у нас будзе з Раліфам сумесны стрым. Вось, так што надоўга не развітваемся. Дзякуй усім велічэзны за прагляд. За ваши падабайкі, фоловы і ўсё астатняе. Паглядзім, хто у нас стрыміць на твічы. Раліф ёсць і, дарэчы, Рудзі ёсць. Падаецца, мы ўчора да Рудзі падалі, правда? Так, Раліф учора не стрыміў. Значыцца, сёння да гэтага, да Раліфа пойдзем. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі пабачымся крыху пазней. Усім пакуль, добрага дня вам.